Що, я вас вітаю, сябры, мяне дагэтуль клічуць Джексон. Сёння са мною Сергій Кохайкс, які зноўку не націскае на гранату, каб мы Всім привіт, пачалі. всім привіт. Што? Я там бачыў адзін з маіх у вадзе. Так, калі я не памыляюся, першыя крокі мы прапускаем. Так, ну так, скрынь няма, таму мы першыя крокі прапускаем. Вось. А вось гэта нарэшце Вормс. Нарэшце Вормс, ты калі што не бярэш першую скрыню, таксама прапускаеш ход, бо я прапусціў. Добре. Даўно яго не было. Апошні Вормс был, калі я не памыляюся, гэта Вормс Revolution. У цябе ў інвентары павінна быць гэты скакалка, яна для пропуску руха. Ага. Так, усё, можна падбіраць і гэтыя скрыні. Чакай, я крыху дурны. Гэта у нас што? О, я зразумеў гэта што. А іх тут прямо шмат. Ну добра, давай вось сюды. Вось так. Усё, два тваіх чарвя зараз нават парухацца не змогуць. Гэта прямо занадта моцная зброя мне выпала. Мне прямо пашанцавала. Угу. Як заўжды. А на чым... А, тут нябачны мост. Типу. Ах, курва! Я так... я зразумеў. Я зразумеў. Няўжо ты... Не, ты жывы. Але мінус 50 гэта было балюча. Так, окей, добра. Ну мне прямо пашанцавала насамрэч. Мне прямо пашанцавала са зброі адразу ж кулямёт. Стацыянарны. Так, гэта у нас... Ой-ой, як мне шансуе са зброі. Так, чакай, вось так. На Е, калі што, гэта для бомбардыроўкі націскаць. Зверху, каб бачыць. Так. Так, і ўсё, тут больш нічога няма. Слухай, ну, штосьці сёння прямо усё на маём баку. Я толькі аднаго твайго забіў. І половину хп всього мого зніс. Щось я не бачу ні одного цього. Каго? Не ти... Ти зноўку на кулямёт трапіў. Не, ну мне прямо пашанцавала насамрэч. Прямо вельмі пашанцавала з першай зброі. І мінус 1 у яшчэ аднаго. І тваіх 2 засталося, так? Ага. Ну так. Так. Слухай, ну для мяне гэта прямо такі вельмі лёгкая гульня. Типу, мне просто пашанцавала насамрэч. Тут ніякога скіла, просто пашанцавала. Ну у нас мы ўжо... Ай, у мяне... Ну, пошанцевало. Ну окей, О. паглядзім. Щось бачу. Што ў цябе атрымаецца? Мабыць, ты зараз просто вось нейкую такую зброю Та возьмеш і... ёба твою ж мать! Я уже зразумеў. Я уже зразумеў. Ні однієї зброї я Не, не брав. ты там прямо зусім не зможеш, мне так здаецца, выйсці. Мне прямо такі занадта імбовая зброя выпала. Ну так, я так гляжу, што нават твой вось апошні чарвяк, чэрвь, ён не зможа... Ой, бляха, гэта канец моста. Я просто забіваю усіх сваіх чарвей самастойна. Але цябе нават рухацца нельга. Просто не рухайся, слухай. Просто не рухайся. Ты пераможаш, не рухайся. Я просто буду спрабаваць узяць скрыню, а ты просто не рухайся. Ты толькі парухаешься і ўсё. Так. І кулемет тебе заб'е. А тут навіть нема чого брати. Ты там можаш рухацца? Ну... Ні, не можу. Я зразумеў. Слухай, ну у мяне дагэтуль жывы кулямёт. А у мяне тут шмат выбару. Так. І так. Ну, я думаю, трэба паспрабаваць. Так, часу не так шмат.
Давай ось так. Ні, ось так. Ай, ну все, гэта лёгкая перамога прямо. Ну мне пашанцавала з першай зброі. Ага. Другі раунд. Ты казаў, що ти не гатовы. Що ти не гатовы, що я кажу, бляха, прабачце, ўжо вельмі позна. Що ти казав? Ти спросив, ти готовий? Я сказав ні. Так, ти казав, що Ти ти не впевнений? готовий. Я сказав ні. Окей, ну треба бути упевненим, що ти переможеш. Ось що я тебе запитував. Ти впевнений, що ти переможеш. Ти відказав ні. Я кажу, Що, я перший ходжу? Ти пропустив вже? ні, я вже пропустив, я вже так. А. Хочеш безпечную гэтую обрати? Ага. Окей, поглядім. Не, калі я зараз зноўку кулямёт атрымаю са скрыні, то гэта будзе ўжо прама занадта. Так, гэта я бяру. Ну такая вельмі слабая зброя на сам. Гэта не, чакай, гэта не тое. Так, вось так. І вось так. Не, ну калі гэта кастомная, яна павінна... Ну так, шмат хп забираем. Дамага такая прямо таки добрая. Потому что это кастомная зброя. Так, а де воно там впало? Хутчэй за ўсё унізе дзесьці. Ага, бачу. Ну. Що, ты не паспеў скончыць свой рух? Ні. Я бачу, що у тебе было. О, гэта, бляха, опасно, скажем так. Да, трохи є. Так. Ну не поспел. Занадто довго я. Я уже сам не пам'ятаю, на які клавіші натискати. Ага, камеру не бачу. Бляха, ну йоп, а як цілитись? На правую. Забыўся ўжо. Ды так забыўся, вядома. Забыўся. Так, окей. Мне патрэбны джетпак. Долітався, як Гарін. 70% усіх забойств ад цябе гэта самагубства. Асцярожны, які ты паглядзі. І не встигну, да? Да, не встигну. Я так разумею, што мы зараз зброю просто пакуль што возьмем, а потым уже будем страляцца. Так, там дзесьці ззаду была таксама скрыня. Фух. Паспеў, гэта было прямо моцна. Так, що у мяне там? Ну, я зразумеў. Давай вось сюды. Вось так. Бляха, я на залупу. Запупа. Окей. Запупа. Що ти? Запупа. Взяв, обматюкав мене. Що ти мені не подобаєшся, ти знаєш? Та що, в сенсі? Бляха, прикинь. Ось гэта пашанцавала, правда. Я кажу, большую колькасць кілоў робіш не ты, а я сам сабе. Не, я туды не палячу, бо... Фу. Вось я толькі сказаў, што большую колькасць кілоў ты робіш дзякуючы мне, і я адразу ж ледзь не загінуў. Давай вось як паспрабуем. А як ти приціл ввімкнув? На правую кнопку миші, я ж казав. У мене так не вмикається. Павінна. Там праз іншую, ти ж не наладзіў. Гэта я наладзіў, каб у мяне праз правую кнопку мыши. У цябе там неяк па-іншаму, ты ж не хацеў наладжваць. Так, і що ця штука робить? Гэта камікадзе. Оу! Дякую, що сказав. Ну, у мяне ж затрымка. Бляха. Але ты забіў майго, так? Ага. Правильно зразумеў? Добра. Ого, колькі мін. Тут прама
Целое минное поле атрымалася. Так. Що гэта? Я зразумеў, що гэта. Так, а у нас няма... Я паспрабую вось так. Трымай. Ой, усё, я перамог. Усё, я перамог, атрымліваецца. Ну, дзякуй цябе за вяртанне да Вормса. Я спадзяюся, вы ўжо націснулі падабайку, падпісаліся, калі не зрабілі гэтага дагэтуль, і напісалі каментар таксама. Дзякуй вам за прагляд, усім удачы, усім пакуль-пакуль.